Круглы стол у Польшчы. Падзея, якая адкрыла шлях да знішчэння камуністычнай сістэмы. Але дагэтуль вакол яе не сціхаюць спрэчкі. Чаму круглы стол так жорстка крытыкуюць? У новым выпуску падкаста зроблена ў Польшчы пра адну з самых супярэчлівых падзей у найноўшай гісторыі Польшчы. Хто і на якіх умовах дамаўляўся пра змену сістэмы? Як прэзідэнт США паўплываў на выбар прэм'ера? І як Ярослаў Качынскі перайграў камуністычную партыю? Пачынаем. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промакод зроблена да 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Здавалася б, тэма круглага стола – гэта тэма, якой 35 гадоў, але яна дагэтуль актуальная, бо, па-першае, Польшчай дагэтуль кіруюць людзі, якія вось за гэтым столам сядзелі. Пры гэтым яны сядзелі там усе разам. І ў іх усё было ў той момант яшчэ нармальна. Па-другое, нават на дадзены момант не сціхаюць споры наконт гэтых падзей. Вось даслоўна месяцы два таму прэзідэнт Кароль Наўроцкі наказаў вынесці вось гэты стол з прэзідэнцкага палацу. Ён увесь час там стаяў як музейны экспанат. Гэта паказвае проста, наколькі розны погляд на тыя падзеі 88-89 гадоў у дадзеным выпадку, і наколькі гэта падзяляе не толькі палітычныя эліты, але таксама палякаў. Бо палітычныя эліты, як вы ведаеце з нашага падкасту, польскія палітычныя эліты выдатна ўмеюць разаграваць свае электараты супраць аднаго. Ну і яны выйшлі з гэтага круглага стола, атрымліваецца, ці амаль усе. Слухай, так. Вось давай распавядзем крыху пра кантэкст, бо каб ведаць, лепш зразумець гэтую падзею, бо яна складаная і шматгранная. Распавядзі на пачатку, што было перад гэтым. Круглы стол пачынаецца, а які кантэкст? Агулам круглы стол распачынаўся на захадзе камуністычнай улады ў польскай дзяржаве. Агулам усе дзесяцігоддзя, то бок усе 80-е годы, гэта быў такі бурлівы момант у польскай гісторыі. Што цікава, я яшчэ памятаю малым дзецюком, калі мне было гадоў, не ведаю, 10, магчыма, я вельмі любіў глядзець розныя гістарычныя перадачы па тэлебачанню. Маёй улюбёнай перадачай на той момант было «Намедне» Парфёнова. Цяпер ён крыху здуўся, крыху пайшоў у імперскасць, усё як там на балотах, скажам так. Але на той момант, гэта была сярэдзіна 90-х гадоў, гэта былі неверагодна якасныя перадачы. Такога контенту больш сапраўды проста не было. І я памятаю, як мне цікава было глядзець, 81 год, увядзенне ваеннага становішча ў Польшчы, салідарнасць, там усе справы, Лех Валенса, Ярузельскі. Хто б ведаў тады, у 90, скажам так, 6-7 годзе, што міне 10-12 гадоў, і я пабачу на ўласныя вочы Валенсу, я пацісну руку Ярузельскаму, я нават празмаўляў з Ярузельскім аднойчы. Ва ўніверсітэце у нас была канферэнцыя. Ведаеце, гэта такое вельмі цікавае пачуццё, калі ты бачыш менавіта гістарычныя асобы сваімі вачыма, так, перад сабой. Я памятаю, як у мінулым годзе з афіцыйным візітам у Варшаве быў Уилл Сміт, такі голлівудскі акцёр. І ён сустракаўся з Лехам Валенсай і таксама дадаў, я памятаю, такі пост у Інстаграме, што гэта проста неверагодна цікава пабачыць гісторыю сваімі вачыма. Дык вось, вяртаючыся да кантэксту. Што там адбылося, што спатрэбіўся круглы стол? Вяртаючыся да кантэксту, так. Вельмі коротка. У 81 годзе ў Польшчы было ўведзена ваеннае становішча. Пра гэтую тэму кожны чалавек, які, прынамсі, крыху цікавіцца польскай палітыкай, дакладна пачуе. Гэта быў такі момант, калі пасля неверагоднага ўздыму салідарнасці у 80-м годзе, на хвіліначку, 10 мільёнаў чалавек запісалася ў прафсаюз «Салідарнасць». То бок амаль што ўся краіна. Гэта быў неверагодна такі аддольны, як кажуць па-польску, паспалітае рушэнне, такое, так. Пасля чаго камуністычныя ўлады, канечне, крыху, скажам так, нельга казаць. Яны спужаліся.
Адзін з 4 варыянтаў. Яны крацей спужаліся і ўвялі ў Польшчы ваеннае становішча, увялі жорсткую ваенную цэнзуру, дэлегалізавалі прафсаюз «Салідарнасць», лідараў апазіцыі, то бок лідараў «Салідарнасці» інтэрнавалі, то бок пасадзілі ў турмы без суду. Так яны сидзелі там нехта па некалькі месяцаў, нехта пару гадоў. Крацей, яны амаль што ўсе прыйшлі. Ніколі не чуў пра такія практыкі, дарэчы. Так, мы ніколі не чулі, канечне, пра такія практыкі. Ну і карацей, пасля чаго недзе прыкладна ў сярэдзіне 80-х гадоў пачалася нейкая адліга. Да ўлады ў Савецкім Саюзе прыйшоў Гарбачоў, які даў зразумець, што, скажем так, паступова даваў зразумець, што яму не вельмі цікава то, што там адбываецца. Карацей, бярыце суверэнітэту колькі хочаце. Гэта словы, праўда, Ельцына пазнейшае, але яны таксама да той сітуацыі таксама добра адносяцца. У 84 годзе, дарэчы ж, Лех Валенса атрымаў Нобелеўскую прэмію міру. І нават выступаў у амерыканскім кангрэсе, што неверагодна вялікі гонар насамрэч. І карацей, другая палова 80-х гадоў гэта быў момант, калі пачаўся неверагодны эканамічны крызіс ва ўсім усходнім блоку. Я памятаю, што ў адным з інтэрв'ю Гарбачоў сказаў, пералічыў розныя там краіны ўсходняга блоку і сказаў, колькі падтрымка гэта краін абыходзіцца Савецкаму Саюзу. І што, на ягоную думку, на той момант, у другой палове 80-х гадоў, трэба было просто скончваць гэтую практыку, так, бо Савецкі Саюз быў не ў стане просто ўжо плаціць, бо ён сам ужо загніў да рэштак, так, і пачынаў сыпацца. З таго, што я разумею, гісторыя была ў тым, што свет быў падзелены умоўна на два блокі, заходні і савецкі, і саветы моцна даплачвалі гэтым усім краінам. Так ёсць. Так, агулам каланіяльны рэжым савецкі, ён адрозніваўся ад заходніх каланіяльных рэжымаў тым, што заходнія краіны, калі каланізавалі там нейкія краіны, напрыклад, у Афрыцы ці ў Азіі, яны выкачвалі ўсе рэсурсы з гэтых краін. Саветы, яны настолькі тупыя, што яны літаральна даплочвалі гэтым краінам, каб яны не разбягліся ва ўсе бакі. Там па-рознаму здаралася. Па-рознаму здаралася, канечне, але нетта, у асноўным, яны там нешта там даплочвалі. Але, канечне, яно было і па-рознаму. Дык вось, і прыйшоў 88 год. Сітуацыя ў краіне хоць святых вынасі. Я думаю, шмат хто з вас глядзеў нашы выпускі пра трансфармацыю, так? Калі палякі штурмавалі савецкую мяжу і вывозілі гарэлку, тэлевізары, там усё што заўгодна. Я сам чуў уласнымі вушамі такія гісторыі ад людзей, якія ў той момант ужо былі крыху старэйшымі, скажем так. І ў 88 годзе на хвіліначку заработная плата ў Польшчы складала $12-13 у месяц. Не ў гадзіну, не ў тыдзень, так, у месяц. То бок людзям банальна не было што есці. І Польшча на той момант была адной з найбеднейшых краін агулам нават усходняга блоку. Сітуацыя тут была проста патавая, скажем так. Усё было вельмі дрэнна. І паволі пачаліся страйкі. У 88 годзе спачатку была спроба запусціць страйк у сточні Гданьскій імя Владзіміра Іліча Леніна. Адтуль выводзіцца, дарэчы, Лех Валенса. Тыя, хто былі ў Гданьску і наведвалі музей Салідарнасці, гэта сточня Гданьска, дарэчы. Але гэты страйк не выпаліў. І лідары Салідарнасці, я памятаю адзін відосік, дзе яны паміж сабой размаўлялі, што, бляха, нічога не атрымоўваецца, няма ніякай падтрымкі. Гэта травень 88 года, так? Няма ніякай падтрымкі, ніхто не выходзіць, 3,5 калейкі прыйшлі на страйк, нікому мы не патрэбныя. Ёсць такі гістарычны анекдот скажем так, на пачатку 20-го стагоддзя. Гэта было прыкладна ў студзені 1917 года. Ленін, які быў, скажем так, прыдвігаў пралетарскія ідэі ў Швайцарыі, седзячы там на гранты, то ён, крацей, на з'ездзе сваіх гэтых корашаў, ён сказаў, што пры нашым жыцці ніякай рэвалюцыі ў Расіі не будзе. Гэта быў студзень 17-го года, так? Што было праз месяц кавалачка, я думаю, там усе ведаем. Дык вось, прайшло 2 месяца пасля гэтага страйку, які нібыта нічога не зрабіў, і выбухнуў новы страйк.
і ўжо паднялася ўся краіна. Ужо больше, значна. Ужо пайшло больш, пайшла падтрымка сярод проста гаражан, вяскоўцаў і гэтак далей. І камуністычныя ўлады зразумелі, што конец блізак, скажем так. Слухай, а ці правильно я разумею, што яны не тое, каб хацелі дэмакратызавацца, якое складанае слово неяк, а просто пабачылі таксама кантэкст, што савецкую ўладу быццам бы больш не дапаможа. З еўрапейцамі неяк трэба дамаўляцца, а каб гэта рабіць і, не ведаю, гандляваць неяк, то трэба паказваць дэмакратызацыю. То бок уладу яны не тое, каб хацелі аддаваць. Ну не, конечно ж. А хто хоча аддаваць уладу? Ніхто і ніколі. Карацей, сітуацыя была такая, што без заходніх крэдытаў і без падтрымкі міжнароднага валютнага фонду Польшча была б абсолютным банкротам. І трэба было б ужо распрадаваць проста ўсё і есці падошвы ад бацінак, скажем так. Але міжнародны валютны фонд, яны таксама не дурныя. Яны ім казалі, што хочаце грошыкі, рабіце нешта. Легалізуйце апазіцыю. Пачніце нейкія... Нават гаворка не ішла пра тое, каб легалізаваць адразу ўсё і ўся, але, прынамсі, каб распачаць працэс нейкага такога грамадскага дыялогу. Каб такая лёгкая дэмакратызацыя, скажем так. Прынамсі гэта. І пачаткова, агулам, у злых камуняк была такая ідэя, што мы тут, скажем так, усіх абвядзем вакол пальца, дамовімся з нейкімі дзеячамі салідарнасці, створым нейкі такі квазі-дэмакратычны ўрад і далучым да гэтага яшчэ прадстаўнікоў нейкай каталіцкай інтэлігенцыі. І вось створым такое нешта. І, скажем так, яно пракаціць. Але гумныя людзі з салідарнасці зразумелі падвох і сказалі, што не атрымаецца. Дарэчы, а ты будзеш распавядаць пра ролю Ярослава Качынскага? Буду. Супер. Давай, уласна, распавядаць. Вось атрымліваецца сітуацыя, што быццам камуністычныя ўлады кажуць, усё, трэба неяк дамаўляцца, і 100% уже былі людзі, якія казалі, не, мы не павінны, Валенса нікуды не ідзі. А Валенса сказаў? Агулам, у той момант пачаўся раскол у салідарнасці, які адчуваецца дагэтуль сярод польскіх палітычных эліт. Бо была звычайная салідарнасць, лідарам якой быў Лех Валенса, але была яшчэ салідарнасць вальчонца, то бок змагары. Такія самы сок. Дык вось, гэтыя змагары, адным з лідараў іх, дарэчы, быў бацька Матэуша Маравецкага, Корнель Маравецкі. Ён быў адным з лідараў салідарнасці вальчонца. Яны сказалі, што не, гэта здрада. Гэта здрада, вы ўсе агентура, маргінез. Мы вас выпісваем з палякаў. Нічога не нагадвае, канечне, абсалютна нічога не нагадвае. Дык вось, і яны дагэтуль змагаюцца. Таксама нікога не нагадвае, да? Яны дагэтуль сядзяць у лясах, барадатыя, там усё такое. Карацей, улады камуністычныя зразумелі, што гэты план не пракаціць. Што ніхто не дазволіць сябе на што? Падмануць. Так, ніхто не дазволіць сябе падмануць, і ўсё ж такі патрэбна рабіць нейкую дэмакратызацыю. І адбыўся гістарычны проста момант, 88 год, на тэлебачанне афіцыйнае камуністычнае, першы канал ТВП запрасілі Леха Валенсу на тэледэбаты з лідарам прафсаюзаў камуністычных, афіцыйных. На той момант усё яшчэ салідарнасць была забароненая. Леха Валенсу выпусцілі пару гадоў дагэтуль з турмы, і ўпершыню яму дазволілі прыйсці на тэлебачанне. Лех Валенса, карацей, лідара камуністычных прафсаюзаў, ягонае прозвішча было Мёдовіч, як я памятаю, не ведаю, на што я гэта памятаю, але дрэнна мець добрую памяць часам. Ён яго проста размазаў у прамым эфіры. Пры гэтым парачку цікавостак. Дзеячы апазіцыі настолькі не давяралі камунякам, што баяліся, што будуць нейкія маніпуляцыі, што, ведаеце, зробяць запіс, парэжуць нешта, там змантуюць, і чалавек пасля ў запісе прызнаецца ў забойстве Кеннеді. Але не атрымалася. Усё таму, што, дарэчы, Анджэй Вайда быў такі вялікі польскі рэжысёр. Дарэчы, вельмі раю паглядзець фільм «Катынь». Не толькі «Катынь», шмат ягоных фільм. Усе, глядзіце ўсё, проста, сапраўды, вельмі раю. Дык, карацей,
Ён запрапанаваў некалькі момантаў, ну, конечно, па-першае, каб усё было ў прамым эфіры, ось, каб не было магчымасці зманіпуляваць. А другой момант, яны, там вось сядзяць Валенса і вось другі чэлік, паміж імі паставілі такі гадзіннік з секунднікам. Ось, каб было бачна па секунднай стрэлцы, так, што ніякага монтажу няма, каб быў абсалютна давер. Ну і карацей, гэтыя дэбаты мелі такі выбух у сэнсе пад'ёму салідарнасці, увогуле пад'ёму настрояў у грамадстве, што вось у гэтым моманце камуністы зразумелі канчаткова. Гэта ўсё. Ось. Няма таго, што раньш было, даведзецца дамаўляцца. Важная абвестка. У школе польскі на так цяпер можна здаць экзамен па польскай мове TELK. Гэта не дзяржаўны іспыт, і ён не падыходзіць, напрыклад, для заявы на грамадзянства, але сертыфікат TELK прымаюць пры заяве на карту рэзідэнта Еўрапейскага Саюза, пры ўладкаванні на працу і для паступлення ва ўніверсітэт. Таксама TELK — гэта больш просты і хуткі фармат экзамена і больш хуткае атрыманне сертыфіката. І яшчэ што важна. Экзамен TELK праходзіць так, што вам не трэба здаваць асобны экзамен на B1, а потым на B2, а вы здаёце адзін і той жа экзамен. І ў залежнасці ад вынікаў вы атрымліваеце сертыфікат ці на B1, ці на B2. Бліжэйшы экзамен TELK у школе польскі на так 28 сакавіка. Гэта значыць, што яшчэ ёсць час падрыхтавацца, а школа польскі на так прапануе інтэнсіў па падрыхтоўцы да гэтага экзамена. Дарэчы, у школе ёсць інтэнсівы і па падрыхтоўцы да дзяржаўнага іспыту на ўзроўні B1. Таксама звяртайцеся. На сам экзамен TELK, на жаль, наша знічка не дзейнічае, але вы ўсё роўна выкарыстаеце промакод «Зроблена». Для нас вельмі важна ведаць, што вы карыстаецеся нашымі прапановамі. І да сустрэчы на вучобе ў польскі на так. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промакод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Сыркі пансэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Окей, і давай пра літаральныя перамовы. Ну і карацей, пачаліся перамовы. Ось, яны ў гісторыю ўвайшлі пад назвай «Круглы стол». І ўвогуле, вось адразу трэба пазначыць, што Польшча гэта была першая краіна з усіх камуністычных краін, якая стала на шлях дэмакратызацыі. Ось, гэта была першая спроба. Ніхто ўвогуле не ведаў, як гэта рабіць, насамрэч. Не было ніякага абсалютна досведу. Ось, і тут, скажем так, стыхійна ўсё арганізавалася. Што было, якое рашэнне было прынятае? Ну, першапачаткова Лех Валенса сустрэўся з тагачасным міністрам унутраных спраў генералам Кішчакам. Гэта быў такі адыёзны чалавек, адказны за вельмі шмат розных злачынстваў падчас камуністычнага рэжыму. Яны сустрэліся ва ўрадавай вілле пры вуліцы Заврат у Варшаве і дамовіліся пра тое, што трэба распачынаць вось гэтыя працэсы. І, як казаў Міхаіл Сергеевич Гарбачоў, працэсы пайшлі. Ось. Была створана група, якая была адказная за круглы стол. Гэта менавіта былі афіцыйныя перамовы, якія адбываліся ў палацу на Мяснікоўскім. Тады там знаходзілася Рада панства, то бок гэта такое палітбюро, ось, калі, скажем так, па аналогіі з нашай гісторыі. А цяпер там прэзідэнцкі палац знаходзіцца, то бок гэта кракаўскае прадмесце. Але адначасова з гэтым, нават не адначасова, але крыху раней, яшчэ ў 1988 годзе пачаліся тайныя перамовы. Ось, тайныя перамовы, якія адбываліся у комплексе Міністэрства ўнутраных спраў, гэта такі тыпу санаторый. Ось. Пад Варшавай у населеным пункце, які называецца Магдаленка. Ось, тады, калі вы будзеце там нешта недзе там чытаць некалі там пра гісторыю Польшчы, то вы вельмі шмат разоў можаце пачуць, прачытаць, пабачыць гэты выраз размовы в Магдаленцы. І менавіта аб гэтыя размовы разбіваецца ўвогуле уся легенда вось пра змену ўлады, пра трансфармацыю палітычную ў Польшчы. Бо менавіта яны найбольш кантраверсійныя, супярэчлівыя. Вось. Так. Чаму? Чаму? Але давай, пакуль ты, магчыма, шукаеш, апошні момант я просто таксама нешта глядзеў. Мяне зацікавіла тое, што Валенса пайшоў на перамовы тыпу безварункова, то бок ён нічога там не прапануе кагосьці там вызваліць, умоўна кажучы, ці нейкія сабе прэферэнцыі,
Адзінае і першае, за што зацепіліся ўсе перамоўшчыкі, гэта тое, каб зрабіць салідарнасць зноў легальнай. Валенса сказаў, што ніякіх перамоваў без гэтага не будзе. Увогуле, шмат разоў вы таксама можаце пачуць такі выраз. Лех Валенса яго паўтараў вось усе тыя гады. Кожны раз, калі ён быў у тэлебачанні, кожны раз, калі ён сустракаўся з нейкімі прадстаўнікамі ўладаў, ён заўсёды паўтараў адзін і той жа выраз: нема вольнасці без солідарнасці. Вось, гэта проста нешта, што дакладна будзе некалі на ягоным помніку. Вось, проста выбіта ў граніце. Дакладна, гэта вось выраз, крылаты выраз ягонага аўтарства. Ну і ў выніку ён перамог. Легалізавалі... Ты ўжо пайшоў так далёка? Так не, гэта ж было на першай сустрэчы, в сэнсе перамог. В сэнсе салідарнасць легалізавалі. На адной з першых. Вось. Окей, што было дальше? Як вось шлі гэтыя перамовы? Пра што дамаўляліся? Карацей, вось з гэтага моманту, як я сказаў, вось гэтая легенда разбілася. Яна разбілася на дзве часткі. Вось. І ёсць, скажем так, прыгожая легенда ось пра круглы стол, і ёсць брыдкая легенда пра круглы стол. Прыгожая легенда, яна, скажем так, яе падтрымліваюць усе, ну, па-першае, левакі ў Польшчы, ось, агулам людзі з больш ліберальнымі, цэнтровымі поглядамі і гэтак далей. У той жа час вось, лагер кансерватыўна-нацыяналістычны, каталіцкі і гэтак далей, яны падтрымліваюцца вось гэтай брыдкай легенды круглага стола. Чаму так здарылася? Перадусім гаворка пра вось гэтую несчастную Магдаленку. Карацей, гэта былі абсолютна патаемныя размовы, не вялося ўвогуле ніякіх стэнаграм, не вялося ніякіх запісаў. Але выглядае прыемна, хоць і патаемна, ведаеш? Але так, мы можам даведацца пра тое, што там адбывалася толькі з мемуараў, з успамінаў людзей, якія прымалі ўдзел у гэтым. Там прымалі ўдзел, па-першае, з аднаго боку прадстаўнікі салідарнасці. Вось на гэтым фота вы можаце пабачыць Леха Валенсу і Адама Міхніка. Гэта таксама такі вельмі знакаміты дзеяч. Пасля ён быў галоўным рэдактарам газеты «Выборчай». І вельмі знакаміты чалавек. З іншага боку, канечне, гэта быў генерал Войчух Ярузельскі, гэта быў генерал Кішчак, ну і таксама шматлікія іншыя людзі. Пытаннічкі ўзнікаюць, па-першае, да фармату правядзення гэтага мерапрыемства, бо мы таксама эксперыментуем з рознымі фарматамі, але да такога мы яшчэ не дадумаліся. Карацей, яно выглядала вельмі часта як такі банкет. Банкет з гарэлачкай, з закусачкай. Калі вы хочаце, каб наступныя выпускі падкаста зроблена ў Польшчы... Можете пахлопаць у ладошкі? Трэба рабіць, Макс. Дарэчы, оф-топік, я глядзеў апытанку Суперэкспрэса нядаўна пра тое, што палякі сталі піць меншы вудкі. О, боже, не. О, не. І там таксама былі людзі, якія адказвалі: не, я вось толькі сёння дзябнуў, тыпу, усё нармальна. Якія яшчэ былі пытанні да гэтай Магдаленкі? Тое, што, як вы бачыце, ствараліся дзіўныя адносіны і стасункі паміж людзьмі з абсалютна розных палітычных лагераў. Вось тут Лех Валенса чокаецца з генералам Кішчакам, так, то бок з чалавекам, які адказаны за шматлікія злачынствы ў стасунку да салідарнасці. Ось, на загад якога людзей катавалі ў турмах, напрыклад. Ось, былі палітычныя забойствы ў Польшчы. Ось, дарэчы, магчыма, мы нават зробім такі выпуск, так, ось, каб яшчэ больш кантэксту паказаць. Ось, у мяне ўжо працоўная назва ёсць, ось ты там, я табе скідваў, так? Пра барацьбу палякаў за свабоду, увогуле, да іх шлях, пра іх шлях да свабоды. Ось. Калі вам будзе цікава, то і ўвогуле нашы гледачы, якія сёння глядзяць, пішыце каментары, калі ласка, мы такі выпуск абавязкова зробім. А вы можете пахлопаць, калі вам гэта цікава. Дякую. Але на прапанову вось весёлых запісаў было больш рэакцый, я так скажу. Окей. Будзем рабіць забаўляльны контент. Так. Дык вось. І так, як вы бачыце, паўставалі розныя такія знаёмствы, якія дакладна мелі ўплыў на далейшае развіццё ўвогуле падзей і на тое, што адбывалася ў польскай палітыцы ў наступную, як мінімум, дэкаду. Ось, дарэчы, нават гісторыкі звяртаюць увагу, што, напрыклад, Адам Міхнік, які побач з Лехам Валенсам на гэтым здымку чокаецца таксама з Кішчыкам, ён вельмі добра пасябраваў з тагачасным камуністычным дзеячам маладога пакалення Александром Кваснеўскім.
які ў 95-м годзе перамог з Лехам Валенсай падчас прэзідэнцкіх выбараў і стаўся прэзідэнтам. І, дарэчы, дагэтуль ён з'яўляецца найбольш папулярным у гісторыі польскім прэзідэнтам. Усе пытанні заўсёды выйгрывае менавіта Александр Кваснеўскі. Ведаеш, хочацца зрабіць выснову, што трэба проста піць з іншымі палітыкамі і потым перамагаць на выбарах. Так, слухай, а ў чым, уласна, прэтэнзія? Ну, вядома ж, што падчас усіх мерапрыемстваў такіх афіцыйных, ведаеш, ёсць неафіцыйная частка. Ну, папілі водкі. І што? У нас таксама будзе такая неафіцыйная частка? Дарэчы, у нас няма. Адкуль увогуле гэтая прэтэнзія? Ну, прэтэнзіі, па-першае, з патаемнасці, што ніхто асабліва не ведаў, што там адбываецца, пра што ішла гаворка. Увесь час існавалі падазрэнні, што адбыўся нейкі дагаварнічок. Вось, дагаварнічок, падзялілі ўсё, што можна, падзялілі ўплывы, скажем так, што у камуністаў атрымалася, напрыклад, выбіць сабе нейкія індульгенцыі. І, дарэчы, падазрэнні гэтыя маюць пад сабой шматлікія падставы. Вось, бо, напрыклад, у Польшчы люстрацыя была праведзена, але праз дзесяцігоддзя. Вось, калі я прыехаў у Польшчу ў 2006 годзе, гэта на хвілінушку было 17 гадоў пасля круглага стола, у той момант якраз адбываўся працэс люстрацыі. То бок шматлікія людзі, якія былі адказныя за сапраўды дрэнныя рэчы, яны ніякай адказнасці ніколі не панеслі. Пра што дамовіліся ў выніку? Па-першае, фактычна яны дамовіліся. Быў заключаны так званы кантракт. Ось, павінны былі адбыцца выбары ў так званы сейм кантрактовы, кантрактны сейм, дзе першапачаткова камуністы налягалі на тое, каб атрымаць 60% месц. Ось, у 60, правильно? 60, а потым атрымалі 65 у выніку. Так, 60. Ось. Пры гэтым павінен быць створаны ізноўку, павінна была быць створана ізноўку пасада прэзідэнта Польскай Народнай Рэспублікі. Ось, апошнім прэзідэнтам дагэтуль быў Берут. Ось, дарэчы, у Менска задаецца адзінае месца на зямлі, дзе дагэтуль існуе вуліца Берута. Ось, гэта ось, быў такі сталінскі польскі прэзідэнт. Пры гэтым гэтага прэзідэнта павінны былі быць паўнамоцтвы проста царскія, скажем так. Але, канешне ж, апазіцыя, то бок салідарнасць, яна не пагаджалася на гэта, ось, і вельмі добра рабіла, што не пагаджалася. У выніку чаго быў так званы імпас, то бок дамовіцца не было магчыма. Увесь час гэтыя паседжанні зрываліся, рабіліся перапынкі, не было бачна ўвогуле ніякага святла ў нейкім там тунэлі. Хто ўсё пераламіў? Першым, хто, дзякуючы якому працэс пайшоў, гэта быў Александр Кваснеўскі, будучы прэзідэнт Польшчы. Ён праскінуў сваімі маладымі на той момант мазгамі і прыдумаў вельмі добры фінт. А давайце мы, акрамя Сейма, створым яшчэ і Сенат, адрадзім Сенат. Перад гэтым Сенат апошні час быў у Польшчы ў 30-е гады. Пры гэтым ён запрапанаваў, каб выбары ў Сенат былі абсалютна дэмакратычнымі. То бок усе 100 сенатараў павінны былі абірацца поўнасцю дэмакратычным шляхам. Ось як пан Божанька прыказаў. Так? Нармальныя выбары з нармальнай выбарчай кампаніяй. Пры гэтым дамовіліся таксама, што крыху, скажем так, каб кампенсаваць камунякам вось гэты Сенат, адсотак месцаў у Сейме павялічыць з 60 до 65, а астатнія 35 таксама выпускалі на так званы вольны рынок. І таксама на іх мог балатавацца хто заўгодна, ось, нармальным дэмакратычным шляхам. То бок фінт смешны, дарэчы. Мы 65% сабе гарантуем, а вы як Бог пашлі. То бок тэарэтычна магло здарыцца так, што гэтыя 35% хтосьці там таксама выйграў бы з камуністычных улад. Так, увогуле разлік камуністаў, ось камунякі яны думалі, дарэчы, не толькі камунякі так думалі, што гэтыя 35%, што таксама большасць з гэтых месцаў яны загарнуць, што яны такія папулярныя, пры зарплаце ў $12, так? Пры гэтым апазіцыя таксама так лічыла. Ніхто не верыў у тое, што адбудзецца пасля. І выбары прызначылі на 4 чэрвеня. Можа паказаць здавачак. А вось не факт, што пакажу.
Ты нешта клікнуў, і ўсё знікла. Не. Вось Гэта? было, вось. Карацей, гэта знакаміты культавы плакат салідарнасці в само поłudnie 4 чэрвеня 89 ось, з кавбоем і з напісам «Салідарнасць». Гэта быў галоўны выбарчы плакат тых выбараў. І што здаралася па выніку? Не, вось, дарэчы. Я памятаю, чытаў стэнаграму з паседжання Цэнтральнага камітэту камуністычнай партыі Польшчы, ПЗПР, дзе адзін з дзеячаў палітбюро сказаў такі выраз, што нам, магчыма, даведзецца сфальсіфікаваць выбары, бо мы атрымаем зашмат галасоў. Ось, нішто вам не нагадвае, так? А мы што даслоўна, так? Ну і карацей, каб крыху вось гэты момант падсумаваць, давай я хуценька, што разлік камуністаў быў які? Што вось яны гарантавана атрымаюць 65%, гэтыя лібералы 100% нічога не выйграюць, нават 35%, сенат на вольных выбарах таксама мы забярэм сябе. Але атрымалася крыху інакш. Атрымаўся поўны разгром. Ось, адбыліся выбары, у выніку усе 35% у Сейме, гэта было 161 месца. Згарнула «Салідарнасць». Ось. Калі гаворка пра сенат, то са 100 месцаў 99. Ось. Гэта проста выдатнейшым чынам адлюстроўвала тое, наколькі непапулярнымі на той момант былі камуністы. А ў краіне, дзе сацыялогія не існавала, так, ось, на той момант проста ніхто не мог гэтага прадбачыць. Ось. Але вынік быў абсалютна разгромным. Пры гэтым па кантракце, ось па тым дагаворы, дамове, якая была узгодненая падчас круглага стола, новым прэзідэнтам павінен быў стацца Войцех Ярузельскі. Ён абіраўся нацыянальным сходам, то бок спалучаным паседжаннем Сейму і Сенату. І пасля абвяшчэння выніка выбараў камуністы сапраўды вельмі хваляваліся, бо было такое адчуванне, што Ярузельскага не абяруць. Ось. І гэта стварала ўжо сапраўды велізарнейшую праблему. Але хто дапамог? Нечакана дапамога Ярузельскаму прыйшла з боку прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі, Джорджа Буша старэйшага, ось, на той момант, які звярнуўся да дзеячаў салідарнасці з просьбай падтрымаць Войцеха Ярузельскага. Бо амерыканцы вельмі моцна хваляваліся, што гэта знішчыць усю канструкцыю ўсходняга блоку, калі тут пачнецца проста калі тут усё пасыпецца як картачны домік адразу. Так, тым больш, што гэта была на хвілінушку ўсё яшчэ першая краіна, у якой адбываліся гэтыя перамены. І дзякуючы націскам амерыканцаў і іхнім кантактам з лідарамі салідарнасці, Войцеха Ярузельскага падтрымалі. Але ён перамог адным голасам. То бок Прэзідэнта США. Карацей так, адным голасам атрымалася абраць Войцеха Ярузельскага. Я памятаю нават адзін відосік, гэта былі здымкі з выпуску навінаў польскага тэлебачання таго дня, калі абралі Ярузельскага. Калі так тэатральна паказвалася, ён спрабаваў паказаць сваё здзіўленне, што ён стаўся прэзідэнтам. Хаця было абсолютна бачна, што ён абсолютна не здзіўлены. Дык вось. Але ён дакладна перажываў. Ну, не ведаю, я не ўпэўнены. Ось, я сумняваюся, што ў яго было сэрца. Карацей, ну і другой момант, ось, да якога прывёў гэты круглы стол, гэта паўстанне першага дэмакратычнага ўраду. Агулам, ось яшчэ перад выбарамі, калі ўсе былі ўпэўненыя, што камуністы перамогуць, прэм'ер-міністрам Польшчы павінен быў стацца вось той самы генерал Кішчак. Але пасля абвяшчэння выніка выбараў сталася зразумелым, што сітуацыя складаная. Ось. І у салідарнасці, ось, у дэпутатаў, у сенатараў новых, які выводзіліся менавіта з дэмакратычнага лагеру, паўстала такая ідэя: а давайте правернем фінт і абярэм дэмакратычнага прэм'ер-міністра. Большасці ў Сейме яны не мелі, але камуністычны лагер у Сейме, ён складаўся не толькі з кампартыі, з камуністычнай партыі ПЗПР, але яшчэ з двух так званых партый-сатэлітаў – ЗТСЛ і СД. Ужо неважна, як яны там расшыфроўваліся. І вы ніколі не здагадаецеся, хто дапамог уламаць гэтыя партыі, каб абраць першага дэмакратычнага прэм'ер-міністра. Ты ведаеш? Да, я ўжо нават спойлернуў. Ярослаў Качынскі. Так, Ярослаў Качынскі.
Лех Валенца на той момант меў выдатнейшыя стасункі з Ярославам Качынскім. Як ён сам прызнаваўся, дарэчы, у інтэрв'ю, што ён трымаў братоў Качынскіх у сваёй камандзе, бо гэта былі такія бульдогі. Вось калі трэба было зрабіць нейкую вельмі цяжкую і складаную справу, высылай Качынскім. Яны гэта зробяць. Ось. Гэта яшчэ раз пацвярджае, чаму Ярослав Качынскі быў чалавекам года подкаста «Зроблено ў Польшчы» па версіі 2024 года. Потому что быў бульдогам. Ну, я ж правильно разумею, што ён быў саветнікам Леха Валенца. Так, ён быў дарадцам Леха Валенца. Ён пайшоў да тых дружбаноў камуністаў і сказаў, што карціў уламаў. Не ведаю, ці там паяльнікі пайшлі ў рух. Але, скажем так, эфект быў атрыманы і гэта быў, здаецца, жнівень. У жніўні 89 года у Польшчы, у першай краіне камуністычнага ўсходняга блоку камунізм перастаў існаваць. Захацелася пахлопаць. Дарэчы, мы тут просто не можам паказваць відосы, але раю вам паглядзець, упішыце ў Ютубе такі выраз 4 чэрвеня 1989 року скончыўся в Польсцы камунізм. Гэта як маладую там дзяўчыну была ўвогуле нейкая перадача па тэлебачанні, не звязаная абсалютна з палітыкай, і яна ў прамым эфіры павіншавала палякаў сваіх суграмадзян з канцом камунізму ў сваёй краіне. І новым прэм'ер-міністрам Польшчы стаўся Тадэуш Мазавецкі. Круто. Давай падводзіць вынікі. Чаму гэтая падзея, яшчэ раз, тэзісна, такая кантраверсійная, супярэчлівая? Так, і чаму гэтая падзея супярэчлівая? Здавалася б, усё ж прыгожа, так? Разбурылі камунізм. Камунякі злыя пайшлі ў 4 літары. Але не, дагэтуль ведуцца споры, згоды на гэты конт не будзе, здаецца, у Польшчы ніколі. Колькі я сам жыву ў Польшчы, гэта 20 гадоў, будзе праз 4 месяца. Прости, Господи. То увесь час я бачу абсолютно розныя, дыяметральна розныя, на розных полюсах меркаванні па тых падзеях. Па-першае, гэта абсолютна не празрыстасць працэсу. Гэтая Магдаленка, дзе мы бачылі пад каньячок, пад гарэлачку, пад закусачку, абсолютна не празрыстасць працэсу. Абсолютна не было ўвогуле ў шматлікай колькасці палякаў даверу да таго, што адбывалася. І ўвогуле ёсць такі выраз «згнілы компроміс». Гнілы кампраміс быў дасягнуты. І што, скажем так, трэба было рабіць інакш. Трэба было змагацца проста да пабеднага канца, да перамогі абсалютнай, так і зносіць камунізм у сэнсе фізічным. У той жа час шматлікія людзі, якія бралі ўдзел у гэтым працэсе непасрэдна, яны казалі, што каб зразумець тое, што адбывалася на той момант, трэба проста павярнуцца ў той час. Паспрабаваць згуляць з самім сабой у такую ментальную гульню. Уявіць сябе у сярэдзіне 89-го года, скажем так, і задаць сабе пытанне, ці можна было нешта зрабіць інакш. Бо на той момант, на хвілінушку, усё яшчэ існаваў Савецкі Саюз. Ён, канешне, ўжо быў гнілы, ён рассыпаўся, але ўсё яшчэ пад Варшавай стаялі савецкія танкі. Былі савецкія войскі. Ва ўсходняй Германіі там было іх яшчэ больш. Так? Ніхто не ведаў, як яны адрэагуюць. Тым больш, што яны сапраўды маглі па-рознаму адрэагаваць, бо мы ўсе ведаем, што адбывалася, напрыклад, пасля там у Вільнюсе, так у Вільня, ці ў Рызе, напрыклад. То бок ад камуністаў можна было чакаць усяго, што заўгодна. У той жа час, таксама, што яшчэ важна, адсутнасць, па-польску кажуць, разлічэння. То бок Карацей, не наказалі дрэнных ребят. Не было ніякіх пакаранняў для людзей, якія былі адказаныя за шматлікія злачынствы, за палітычныя забойствы, за злачынныя загады, расстрэльваць, напрыклад, мірныя дэманстрацыі у 70-е, 80-е гады. Ніхто, амаль што ніхто ніякай адказнасці не панёс. Не была таксама праведзеная нармальная ілюстрацыя, што таксама вельмі важна. У той жа час з ліберальнага боку гэтыя падзеі і так працягваюць ацэньвацца як падзеі пазітыўныя менавіта, так, што ў палякаў атрымалася ўсё ж такі зрабіць гэта шляхам мірным. Так? Бо даслоўна праз некалькі месяцаў быў выдатнейшы прыклад іншага шляху у Румынія. Гэта быў снежань 89-го года, калі Чаўшэску расстралялі пад сцяной там у нейкай ваеннай базе. Так?
Згоды па гэтаму не будзе ніколі. Ось. І кожны, менавіта на мой погляд, кожны з бакоў сваю рацыю таксама мае. Ось. Праўда, яна, як заўсёды, недзе пасярэдзіне. Мір, наш свет увогуле не чорна-белы, ён у 50 адценнях шэрага. Гэта не была платная спаўпраца. Давайте пахлопаем сабе, пахлопаем нам.